Пятрусь Броўка. Пачатак. Над намі тостаў не гукалі, калі жыццё мы пачалі, адны матулі даглядалі, і гэтак шчыра, як маглі, не пакідалі нас ніколі, на працу неслі на руках, пад гоман жыта ў жытнім полі лажылі спаць у таганах. А змрок садзіўся вечаровы, ім не прыходзіў ціхі час. У той калысцы ў ліповай яны ўсю ноч выкуталі нас. Над прыпекам пялёнкі грэлі, памыўшы з попелам вадой, калі ў маленькіх шыі прэлі, дык прысыпалі парахнёй. Каб маці нашыя ў хаціне не зналі ў працы перашкод, нам сусла з хлеба і сахарыны надоўга затыкалі рот. А выпадала пакідалі, ці мала вёсцы розных спраў, нас паясамі спавівалі, каб кожны ціхенька ляжаў. Ды паясы нас не стрымалі, і нам прыходзіў час устаць. Мы на іржышчы пачыналі нагамі босымі дыбаць. Мы свет страчалі з хваляваннем, усё здзіўляла нас кругом, і тое першае спатканне з сабакам, пеўнем і катом. І чырвень яркая зарніцы, і чорнай ночы цішыня, і бору шум, і звон крыніцы, і першы роскат перуна. А дні праходзілі за днямі, мацней стаялі на нагах, і мы, памыўшыся дажджамі, і мы, абцёршыся вятрамі, выходзілі ў далёкі шлях.